разных кутках Європи живуть тролі і циклопи, пікси, ніксы, чарівниці, їх усіх не полічить. Хто би потрапив зліжить? А на заході і у сході стоять у парку і у саді журботні гіпсові лісовички. Подорожжі на навальничній хмари. Несі нас, хмара, бо нам потрібна мікстура, яка вилічить лісовичков. Четверта серія «Луска Нікса». Так ми тепер... Ох-ой-ой! Пікулік, ти чого такий нервовий? Ти пільнуй стерну, ладно? Коли у мене з рук вилетить мапа, ми згубимося у гетей, як її, Баварії. Ми тут приземлимся? А де живуть тія ніксы? Ага, ага, гэта Альпы, вось тут Нямецчына, а ніксы гэта вадзяныя дэманы. Значыць, яны могуць жыць у гэтай рацэ, якая называецца Пюлят. Ага, дык мы пазнаем іх па тым, што яны мокрыя? Прадзед казаў, што калі яны ў гуморы, дык вельмі ветлівыя, прыязныя, калі не ў гуморы, дык могуць і пад ваду зацягнуць. Але не сказаў, як яны выглядаюць. Які файны замак! Просто казачны. Ты сам як казачны. Гэта найпрыгажэйшы замак свету, Нойншванштайн. Не разумнічай тут, ды яшчэ па-нямецку. Ты чаго чапляешся да слоў? Чужыя мовы трэба ведаць. Калі ты ведаеш мову, яна ўжо не чужая. Цікава, што ты скажаш, калі мы сустрэнем нейкага нікса, а ён не захоча даць нам лускі. Ну як што? Я яму скажу добрый дзень, гутэн морген. Асцярожней, мы расквасімся аб гэтай швайнтайн. Ну бачыш, праз цябе Агіня забрала чароўную палачку з тырнавання. У нас ёсць воласлі, чрэп і люстра, гнома. О, тепер здабудзім луску нікса і можам зрабіць нарэшті дегіпсатар. Кляус, ты бачыў маланку? Набліжаецца навальніца. Небяспечна стаяць па дрэвам. Але ты вудзіла, а я не. Гэта несправядліва. Калі пра сябе мяне пярун ударыць, будзе справядліва? Без прынады ты ўсё адно нічога не вывудзіш. Вывуджу. Вывуджу. За хвіліну ідзем у заклад. Добра. А не на хвілю даўжэй. Вось табе і навальніца. Гадзі, нешта клюнула. Не магу выцягнуць. Во дзе ўлоў. Гэта просто некі паяц. Які яшчэ паяц? Асвірык. Лесавік з-за мяжы. Гутэн морген. Я ніякая не штука. У мяне тут паблізу місія. Якая місія?
Я шукаю луску Нікса для дегіпсатора. Нікси – це водяні демони, я читала про їх. А що таке дегіпсатор? Це чародійський еліксир, який допоможе визволити чару у лісовичку, яких загіпсував Василіск. Гэта доўгая гісторыя, а я спяшаюся. Пакуль не маю часу. Пачакай. Хадзем, я хачу ўбачыць Ніксаў. Гэта цікавей, чым рыбачыць. А што мы скажам бацькам, калі яны прыедуць і не знойдуць нас тут? Так, мама, ўсё ў парадку. Кляус злавіў. Лесавіч, ляшча. Пакуль. Можа, яму спатрэбіцца дапамога? Ідзем. Ага. Толькі мамі, а не слова. Ладна. Тады мы пашукаем Нікса, а ты, Ягіня, ляці па мапу і лышчаку. Добра, Сірак. Мы згубілі яго. Вяртаемся. Ты гэта шукаеш? О, мапа і лыжка Ягіні? Але насамрэч я шукаю луску Нікса. Да дзядулі госць. Спадзяюся, ён сёння ў гуморы. Доннер ветер, цацка. Риба бадай ніколі ўжо не трапіцца, хіба толькі ў бляшанцы. Гутен морген. Электроніка? Made in China. Чаму з Китаю? Я з Польшчы. Польская цацка і працуе на моклае? Так я і паверыў. Китайская падробка. Адмыкай! Можа, хоць якую стракозу злаўлю, бо кішкі марш граюць. Можа яны бачылі асвірка? Гайдзі, яшчэ адзін лесавічок. Гутен морген. Мы згубілі такога... Лесавічка? Здаецца, ён пайшоў да вадаспаду. Знову цацка, Доннер Веттер. Гей! Лесавічок, ти там? Ой-ой! Гэта було вельмі небезпечне. Ягіня, гэта Нікс? Ягіня? Вось, я знайшла. Наша мапа і лыжачка. Ляжалі ў чароце ля вадаспада. Так, мама? Што? Ля вадаспаду. Кляў злавіў такую вялікую рыбу, што яна панесла нашу воду, і мы цяпер яе шукаем. Добра, мы ўжо ідзем. Здаецца, вы рэдка кажаце бацькам праўду. Бывае. Кляус, хадзем. Калі ласка, вы шукалі гэта? Ой, луска Нікса. Якая прыгожая. У нас ёсць луска. І яшчэ адна справа. Цяпер яны не будуць хлусіць. Яна так дзейнічае. Який файний самолет. Ході, я візьму його домов.
Ай-ой, а свирок? Твой другий малый, и он там. Мой дядуля эксперт у секретных эликсиров. Дядуля, а где твой лесовичок, что трапил твой сачок? А, цацка. Ну, я замкну я ее. Ягиня, ты чула? А свирок сидеть у турме. Ягиня? Ха-ха, якая выдатная маскировка, я не познал тебе. На конгрессе у СНД она зробила фурор. Читала лекцию про злиттё с навокольным осяроддем. А свирок? У куфры. Что ж я нарабил? Не сярду, я не наумысно. Мне треба зробить себе окуляры. А это на примирение. Для дома, коли Никс голодный, Никс злы. Мне нельга. Мне ж только 200 годов. А может ты? Не, дякую, я мушу быть добрым прикладом. Ну, теперь вам треба сдобыть гузик лятуса. Я познайомився з одним на конгресі. І он живе у Парижі. Знову нам треба кудись тілятець. Я так до морської хвороби долітаюся. Добре, що ви урешті прилетіли. Бо я вже починав думати, що я і правда цацка. Ну добра, коли рыбу вы не зловили, так что вы робили весь день? Кляус зловил лесовичка с Польши, а потом мы познайомились с Никсом и іншим лесовичком. Еще с некой истотой из галинок. Богатая у вас фантазия.